Калі паглядзець на статыстычную мапу свету, то можна ўбачыць, што Беларусь адзіная краіна ў Еўропе і на пастсавецкай прасторы, у якой да гэтага часу дзейнічае смяротнае пакаранне. І гэта не можа не хваляваць. Смяротнае пакаранне даўно ўжо паказала сваю безгрунтоўнасць і негуманнасць, улічваючы шэраг праблемаў, якія негатыўна ўплываюць на грамадства. У 2019 годзе кампанія супраць смяротнага пакарання пры праваабарончым цэнтры «Вясна» адлічыла 10 год дзейнасці. 10 год праваабаронцы трымаюць руку на пульсе пытання смяротнага пакарання ў Беларусі. В принципе, можна сказаць, што адным з вынікаў дзейнасці кампаніі з'яўляецца тое, што распачалася такая дыскусія, яна дастаткова актыўная, і, можа быць, на дадзеным этапе не так важна, наколькі людзі адразу пачынаюць пераходзіць да такіх адэптаў абуліцыяністаў, там становіцца самі праваабаронцамі, але важна, што ідзе дыскусія, гэта ў любым выпадку вельмі станоўча ўплывае на наша грамадства. Візітнай карткай кампаніі з'яўляецца тыдзень супраць смяротнага пакарання, які праходзіць штогод і ўключае ў сябе шэраг асветніцкіх мерапрыемстваў, такіх як семінары, кінапрагляды, раздачы газет і флаераў, працу з рэлігійнымі прадстаўніцтвамі, выступы ў СМІ, збор подпісаў па адмысловай петыцыі і, па традыцыі, канцэрты «Рок за жыццё», дзе выбітныя беларускія музыкі, якія прытрымліваюцца ідэі адмены смяротнага пакарання, удзельнічаюць у зборных канцэртах. Там, где глаза твои. Акрамя тэматычнага тыдню, кампанія на працягу года праводзіць асветніцкія мерапрыемствы. Праваабаронцы аказваюць юрыдычную дапамогу асуджаным да выключнай меры пакарання, працуюць з іх роднымі да і пасля прывядзення прысуду выканання, а таксама робяць іншую эмацыйна цяжкую працу як у краіне, так і па-за яе межамі. І ўсё гэта для таго, каб прасоўваць адно з асноўных правоў чалавека – права на жыццё. Дзесяць год працы і вопыта з такім складаным пытаннем немагчыма ўявіць, але можна надаць гэтаму візуалізацыю і паказаць гэта людзям. Таму з гэтай нагоды адбылася прэзентацыя фотаальбома «Праваабаронцы супраць смяротнага пакарання. 10 год змагання», у які ўвайшлі 435 здымкаў, зробленых цягам 10 апошніх гадоў дзейнасці кампаніі. Фотаальбом быў выдадзены дзякуючы падтрымцы дыпламатычнага прадстаўніцтва Швейцарыі ў Беларусі і шведскай ініцыятывы за дэмакратыю і правы чалавека. Гэта не альбом, які з'яўляецца такой фінішнай рысай у дзейнасці нашай кампаніі супраць смяротнага пакарання. У большай ступені мы гэта ацэньваем і адзначаем як такі фундамент і аснова для того, каб адштурхнуцца і рухацца далей і працягваць наша змаганне з гэтай праблемай смяротнага пакарання ў нашай краіне. На прэзентацыі трымалі словы вясноўцы, актывісты, паэты, а таксама сваю салідарнасць выказаў дыпламатычны супрацоўнік аддзелу па правах чалавека Міністэрства замежных спраў Швейцарскай канфедэрацыі Каспар Гросенбахер, які нагадаў, што зараз 103 дзяржавы свету поўнасцю адмянілі смяротнае пакаранне, 170 краін не ўжываюць яго на дадзены момант. Прэзентацыя альбома адбылася. 10 год цяжкай працы за плячыма, але мэта не дасягнута і таму праваабарончая місія не скончана. Праваабарончы цэнтр «Вясна» будзе і далей працягваць кампанію па адмене смяротнага пакарання ў Беларусі, сачыць, нагадваць і шырока ўздымаць гэтае пытанне.